Чараўніцтва на каляды. У рамках дабрачыннай акцыі дэпутаты Гомельскага гарадскога савета сумесна з калектывамі Гомсельмаша і Зліна набылі абсталяванне для сэнсарнага пакоя ў дапаможную школу-інтэрнат нумар 5. Перадаць падарункі вырашылі падчас навагодняга ранішніка. Сёння ў спецыялізаванай установе навучаецца 173 дзіцяці з асаблівасцямі псіхафізічнага развіцця. 40 з іх на працягу вучэбнага тыдня жывуць у інтэрнаце. Бацькі іх забіраюць на выхадныя і канікулы. Для заняткаў з дзецьмі, у якіх назіраюцца камбініраваныя парушэнні, у школе абсталявалі сэнсарны пакой. У вучэбным раскладзе ён значыцца па некалькі разоў штодзённа. Все депутаты городского совета, трудовые коллективы Гомсельмаша, завода «Летяй Нормали», за собственные средства приобрели, так сказать, необходимые вещи для сенсорной комнаты. Это мебель бескаркасная, два стола, которые можно рисовать песком. Им эта комната очень необходима. Мы перед тем, как решать, что приобрести, переговорили с руководством школы. Они, я думаю, что дети будут очень довольны и рады нашим подаркам. Абсталяванне для сэнсарнага пакоя спецыялізаванае. Набыць яго вельмі цяжка. І такая спонсарская дапамога нібы сапраўднае чараўніцтва на Новы год і каляды.